у нашу каплічку сціплую, каб малітоўна узгадаць, пераносімся на ўжо 4 гады назад. Аж не верыцца, што прайшло столькі часу. У той дзень, у той вечар, калі мы даведаліся, што забіты малады хлопец, шчыры, поўны сіл, чалавек таленавіты, чалавек жыццярадасны, якому здавалася б жыць і жыць, забіты толькі за тое, што ён не мог быць абыякавым да ўсяго таго, што дзеялася ў нашай краіне, да таго гвалту, які адбываўся. І вось так здарылася, што менавіта ён, гэты малады чалавек, стаў свайго роду сімвалам вось усёй той гісторыі, якая здарылася у 20-м годзе, якая пачалася ў 20-м годзе, якая дзеецца да гэтага дня. І кожны раз, калі мы развітаемся з нашымі памерлымі, мы малітоўна жадаем вечнай памяці. І гэтая вечная памяць — гэта не проста нейкае пажаданне ў нікуды, а гэта заданне кожнаму, хто гэтую памяць ведае, хто прымае яе, хто павінен яе нясці, гэтую памяць, нясці і перадаваць. І таму я яшчэ раз гэта скажу, я вельмі ўдзячны, што вы нясеце гэтую памяць, што ў гэты вечар вы знайшлі магчымасць і час прыйсці і памаліцца за Рамана. І разам з ім мы сёння будзем памінаць усіх, хто загінуў падчас пратэстаў, усіх, хто загінуў, быў закатаваны ў турмах за гэтыя 4 гады, іншых людзей, іншых беларусаў, якія таксама згінулі, змагаючыся за праўду, тых беларусаў, якія ў папярэднія часы прайшлі праз гулагі, зняволенне. І гэта наш абавязак — захоўваць гэтую памяць і рабіць гэтую памяць вечнай. Бо ад гэтай памяці шмат што залежыць. Залежыць тое, ці будуць зробленыя высновы нашым народам вось гэтай трагедыі, ці зможам мы змяніць свой гістарычны шлях, ці зможам мы прынесці пакаянне у тых няпраўдах, у тым гвалце, ва ўсім тым, ва ўсім тым дрэнным, што адбывалася, адбываецца. Ад гэтай памяці залежыць вельмі шмат. І таму я зараз папрашу ўсіх нас засяродзіцца на малітве, памятаць, што мы перад абліччам нябеснага Айца, і ад усяе душы, ад усяго нашага сэрца узгадаць Рамана, узгадаць усіх нашых забітых, замучаных братоў і сясцёр. Боже, ачысці нас грэшных і дабраславі нас. Боже, памятай нас і дапамажы нам. Господи, прымі. Любоўны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Святы Боже, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Боже, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, помилуй
Аллилуйя, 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 доброщасные тыя, каго ты выбраў і прыняў, Господи, памяць іх з роду ў род, души іх у дабры будуць знаходзіцца. Глыбінёю мудрасці чалавекалюбна ўсё будуючы і падаючы усім карыснае, адзіны творца упакой, Господи, души спачылых дзяцей Тваіх, бо яны надзею палажылі на Цябе, Творцу і стваральніка і Бога нашага. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды і на векі вяков. Амінь. Мы маем Цябе за сцяну і прытулак і заступніцу спрыяльную перад Богом, што, будучы дзеваю, нарадзіла яго Богородица, ратунак верных. Доброславёны Ты, Господи, навучи меня заповедам Твоим. Мноства святых знайшли крыніцу жыцця і дзверы раю. Дай мне, я знайду шлях у рай праз пакаянне. Я загінулая авечка, пакліч мяне, збаўца, і ўратуй мяне. Доброславёны Ты, Господи, навучи мяне заповедам Твоим. Упакой, Боже, дзяцей Твоих, і асялі іх у раі, дзе мноства святых, Господи, і праведныя зяюць, як свяцілы. Спачылых дзяцей Твоих упакой, і выбач ім усе правіны. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, троічнае зянне адзінага боства хвалім усклікаючым. Святы Ты ёсць беспачатны Ойча, роўна беспачатны Сын і Божий Дух. Прасветлі нас, што з верою Табе служым, і вызвалі нас з агню вечнага. І цяпер і заўсёды і на вякі вяков. Амінь. Радуйся, чыстая, што Бога целам нарадзіла на ўратаванне ўсім. Табою людскі род знайшоў уратаванне, няхай праз Цябе і мы знойдзем рай. Богородице чистая, доброславёная. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Табе, Божа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Табе, Божа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Табе, Божа. Яшчэ і яшчэ ў міры Господу помолимся. Господи, помилуй. Яшчэ молимся за упакаенне душ спачылых дзяцей Твоих, заўжды памятнага Романа, забитых Александра Трайковского, Александра Вихара, Константина Шишмакова, Геннадия Шутова, Микиту Кравцова, Александра Будницкого, Витальда Ашурка, Дмитрия Стаховского, Алексея Томилова, Миколая Климовича, Вадима Храсько, Игоря Ледника, Александра Кулинича, Юрия Захаренки, Виктора Гончара, Анатолия Красовского, Олеся Пушкина, Ларисы Евгеньевич, Натальи Арсеньевой, Надеи Демидович, Василя Супруна, Веры Коснович, Миколы Поздняка, Александра Фурса, Александры Фурс, Антона Фурса, Леокадии Шишеи, Костуся Шишея, Зои Коуш, Сергея Ханжанкова і ўсіх, хто аддаў свае жыцці за свабоду і незалежнасць беларускага народу і за выбачэнне ім усякае правіны, свядомае і несвядомае. Господи, помилуй. Каб Господь Бог усяліў душы іх туды, дзе праведныя спачываюць. Господи, помилуй. Милости Божие, валадарства небеснага, адпушчэння грахоў іх у Христа несмяротнага валадара і Бога нашага просім. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй, бо Ты у воскресенье жыццёю пакаенне спачылых дзяцей Твоих заўжды памятнага
Романа, забитых Александра, Константина, Геннадия, Микиту, Александра, Романа, Витольда, Дмитрия, Алексея, Миколая, Вадима, Игоря, Александра, Юрия, Виктора, Анатолия, Олеся. Христе Боже наш, и Тебе славу узносим с беспочатным Твоим Отцом и просвятым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. В покое избавца наш с праведными детей Твоих, и осели их у селибах Твоих, як написано, вибачаючи, як добре провины их, вольные и межвольные, и все свядомые и несвядомые человеколюбны. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Ты, что с девы зазяв свету Христе Божа, ёю ж сынов светла показал, помилуй нас. Покой, Господи, души спочилых детей Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Покой, Господи, души спочилых детей Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Покой, Господи, души спочилых детей Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Бачивши життєве море, усхваляване навальницею спокусов, прийшовши до тихого пристанку Твоего, ускликаю до Тебе, узвяди от тлену життё моё, многомилостивым. Еще и еще у мире Господу помолимся. Господи, помилуй. Еще молимся за упокоєння души завжди пам'ятного забитого Романа и за забитых Александра, Константина, Геннадия, Микиту, Александра, Витольда, Дмитрия, Алексея, Миколая, Вадима, Игоря, Александра, Юрия, Виктора, Анатолия, Олеся, Дмитрия. Христе Боже, и за вибачення ему всякое провины, свядомое и несвядомое. Господи, помилуй, каб Господь Бог уселил души их туды, где праведные спочивают. Господи, помилуй, милости Божией, володарства небесного, отпущения грехов их у Христа, несмиротного володара, и Бога нашего просим, подай, Господи, Господу помолимся, Господи, помилуй. Бо Ты у воскресенні життё и упокоєння спочилих дітей, спочилого завжди пам'ятного Романа, и усіх забитых за свободу и незалежность нашей краины, детей Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу узносим с беспочатным Твоим Отцом и просвятым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Со святыми упокой, Христе, душу завжди пам'ятного брата нашего Романа, и усіх забитых за свободу и незалежность братов и сестер наших, и упокой их там, где нема ни болю, ни смутку, ни стогнов, але життё бесконцее.
Ты сам один несмяротны, што збудаваў і стварыў чалавека, але мы зямельныя, што з зямлі створаныя, і ў тую ж зямлю пойдзем. Як ты зволіў, што стварыў мяне і сказаў мне, ты зямля і ў зямлю пойдзеш, куды ўсе людзі пойдуць і мы пойдзем. Над магільны плач творачы песняю, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покой, Господи, души спочилых детей Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и заўсёды, и на веки веков. Аминь. Покой, Господи, души спочилых детей Твоих. Да благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа. Богородицу и Мати святла у песнях узвеличим. Духи и души праведников усхвалять Тебе, Господи. Бога людям немагчыма бачыць, бо на яго не адважваюцца глядзець і анёльскія станы. Табою ж, найчысцейшае, з'явілася людям слова уцялесненае, што яго узвелічаючы з нябеснымі сіламі Цябе славім. З духами спочилых праведных, душу заўжды памятнага сына Твайго Романа збаўца упакой, ахоўваючы яго ў добрашчасным жыцці чалавекалюбны, у прыстанішчы Тваім, Господе, дзе ўсе святыя Твае спачываюць, у пакоі душу заўжды памятнага брата нашага Романа, бо Ты адзіны чалавекалюбны. Слава Отцу і Сыну і Святому Духу, Ты Бог, што сышоў у пекла і з кайданоў закаваных вызваліў. Ты ж і душу спачылага брата нашага Романа у пакой. І цяпер і заўсёды і на векі веков. Амінь. Адзіна чыстая невінная дзева, што без семя радзіла Бога, малі, каб выратавацца душы яго. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молимся за упокоение души заўжды памятнага брата нашага Романа и забитых Александра Трайковского, Александра Вихара, Константина Шушмакова, Геннадия Шутова, Микиту Краўцова, Александра Будницкого, Романа Бондаренку, Витольда Ашурка, Дмитрия Стаховского, Алексея Томилова, Миколая Климовича, Вадима Храсько, Игоря Ледника, Александра Кулинича, Юрия Захаранки, Виктора Гончара, Анатолия Красовского, Олеся Пушкина, Дмитрия і ўсіх, хто аддаў свае жыцці за свабоду і незалежнасць нашай краіны і за выбачэнне ім усякае правіны, свядомае і несвядомае. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Каб Господь Бог усяліў душы іх туды, дзе праведныя спачываюць. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божие, владарства небесного, отпущение грехов их у Христа, несмяротного владара и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся, Господи, помилуй. Божа духов и всякое плоти, Ты смерть переодолел, и дьявола перемог, и життё свету Твоему дал. Сам, Господи, упокой душу спочилого, завжди пам'ятного брата нашого Романа, і усіх
загінулых за свабоду і незалежнасць нашага беларускага народа. І ў пакоі, Господі, у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, адкуль уцяклі пакуты, журба і стагнанне. І ўсякае саграшэнне, учыненае імі словам або ўчынкам, або думкаю, як добры і чалавекалюбны Бог прабач. Бо няма чалавека, які б жыў і не зграшыў, бо ты адзін толькі без граху. Праўда твая, праўда навекі, і слова тваё ісціна. Бо ты ў васкрасенні і жыццё і упакаенне заўжды памятнага брата нашага Рамана, Христе Божы наш, і табе славу узносім з беспачатным тваім майцом і прасвятым і добрым жыватворчым тваім духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Прамудрасць, прасвятая Богородица, уратуй нас, пачэснейшую за херувімаў і непараўнальна слаўнейшую за серафімаў, што непарушнаю нарадзіла Бога Слова, існую Богородицу Цябе велічаем. Слава Табе, Христе Божа, надзея наша, слава Табе, слава Отцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, доброслови. Живыми и мертвыми володаючи, воскреслый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Маті, святых славных и всехвальных апостолов, преподобного Лявонтія Карповича, архімандрита Віленська, якого є гэтая церква, усіх святых землі беларускай, душу ад нас спачылага брата нашага Рамана у сяленнях праведных няхай уладкуе, у асяроддзі Аўрама упакоіць і да праведных далучыць, а нас няхай памілуе, бо ён добры і чалавекалюбны. Амінь. У добрашчасным успенні вечный покой дай, Господи, спочилому брату нашему Роману и забитым Александру, Константину, Геннадию, Микиту, Александру, Роману, Витольду, Дмитрию, Алексею, Николаю, Вадиму, Игорю, Александру, Юрию, Виктору, Анатолию, Олесю, и учини им вечную память, вечная память, вечная память, вечная память, души их няхаю добры спочивают, и память их з роду в род. У імя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие браты и сестры, есть звычайная смерть человека, а есть смерть человека як пэўнае сведчанне. Калі чалавек за сваіх перакананняў, прынцыпаў, веры гатовы ісці на смяротную небяспеку. І вось такая смерць, яна становіцца смерцю сімвалічнай, смерцю, якая не просто паміранне чалавека, а з'яўляецца нейкім пасланнем, якое захоўваецца у гісторыі, якое захоўваецца у памяці, якое смерць, якая сапраўды мае сувязь з вечнай памяццю.
І вось тыя людзі, за каго мы сёння маліліся, і асабліва Раман, гадавіну забойства якога мы сёння малітоўна ўзгадваем, і Вітольд Ашурка. І усе тыя імёны, якія сёння гучалі, гэта імёны, звязаныя з вечнай памяццю нашага беларускага народу. Бо іх смерць, як я ўжо сказаў, не была простым уміраннем. Гэта было сведчанне, адно з найвялікшых сведчанняў, якія увогуле можа скласці чалавек. І сёння мы звярталіся да нашага нябеснага Айца з малітвай, у якой мы сведчылі нашую памяць, нашую удзячнасць і Раману, і ўсім іншым, хто загінуў тады ў 20-м годзе, хто загінуў за гэтыя 4 гады, у турмах быў закатаваны. І наш святы абавязак захоўваць гэтую памяць, сведчыць яе перад нашым нябесным Айцом, маліцца за іх і маліцца за нашу краіну, каб вось тая трагедыя, якая здарылася з Раманам, якая здарылася з усімі іншымі, каб яна не паўтаралася. І мы упэўнены, мы ўсе вельмі спадзяемся, мы вельмі горача молімся да нябеснага Айца, каб вось гэтыя смерці дапамаглі спыніць тое зло, якое дзеецца зараз у жыцці нашага народа. Каб гэтыя смерці напаміналі нам, што нам трэба змагацца за Божую праўду. І няхай Гасподзь, наш нябесны Айцец, сапраўды зробіць так, каб гэтая памяць пра смерць Рамана, пра смерць іншых нашых братоў і сясцёр жыла, захоўвалася і вучыла ўсіх нас. Амінь. Упакой, Господі, душу забітага, заўжды памятнага брата нашага Рамана і ўсіх, за каго мы сёння тут маліліся. А вам вялікі дзякуй яшчэ раз за гэтую супольную малітву. Гасподне дабраславення на вас. Можна зараз яшчэ нейкі час пабыць тут, у цішыні, пабыць, памаліцца. Зараз у нас пачынаюцца таксама, праз хвілінак 5 будзем пачынаць размоўны клуб літоўскай мовы. Хто хоча, можа таксама далучыцца.